по-лукашэнску могуць інтэрпрэтаваць вось гэтую заяву намесніка міністра замежных спраў Польшы Басацкага пра тое, што стасункі пацяплелі ад мінус 20 да мінус 15. Ну, гэта не пацяпленне, калі мы выйдзем з вами на мароз, нам все роўна будзе 20 і 15, а можа яшчэ вецер дуе, правда? Вось калі мінус 15 яшчэ вецер, а вецер дуе, як мы бачым, бо затрыманні працягваюцца, нічога не змянілася. Я, калі пачуў словы аднаго амерыканскага ўплывовага дыпламата пра тое, што Лукашенко, вось учора, я глядзю, трэба вярнуць у міжнародную супольнасць, альбо нават ён казаў, што ён хоча быць у еўрапейскай сям'і, адказваючы на пытанне польскіх журналістаў і палітыкаў, сёння вось на прыёме я шмат з кім размаўляў, з польскімі палітыкамі і з амбасадарамі розных краін. Я кажу, прабачце, калі бандыт, які здзейсніў як мінімум 3 міжнародных злачынства. Першае злачынства звязанае з украінскімі дзецьмі, і ўжо Еўрапол з мінулага тыдня пачаў расследаванне менавіта кейса украінскіх дзяцей у Беларусі, і ў гэта ўключыўся пракурор міжнароднага крымінальнага суда, за што мы вялі барацьбу. Другое, калі ён зрабіў злачынства супраць беларускага народа, злачынства супраць чалавечнасці, і ведаем, 12 сакавіка афіцыйна пачата расследаванне, і яшчэ тут даходзіць уже блізка спецтрыбунал адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Калі гэтага бандыта вы хочаце у еўрапейскую сям'ю, мне вознікае пытанне, а што тады еўрапейская сям'я? На якіх прынцыпах яна пабудавана? А ці мы з вами хочам у такую еўрапейскую сям'ю? Ну вось Фіца будзе сустракацца Лукашенко 9 траўня на парадзе ў Маскве. Ну ён транзітам не паедзе, я ўжо думаю, што ён там аўтамабілем паедзе, яны сустрэнуцца па дарозе, да. Ну няхай сустракаецца. Я разумею, што Лукашенко зараз знаходзіцца ў вельмі цяжкой сітуацыі. І што спрацавала як перадумова? Вось усё іншае гэта, так скажем, аздабленне, да, інфраструктурнае аздабленне, на запашванне рэсурсаў. Спрацавалі санкцыі. Чаму Лукашенко зараз пачаў вось гэтую камунікацыю з амерыканцамі і стукаецца ў дзверы? І я ведаю дакладна Парыжа і Берліна. І ў мяне былі сустрэчы з французскімі дыпламатамі, нямецкімі дыпламатамі на гэты ход. Хоць яны хаваюць гэты факт. Што вы маеце на ўвазе? Ён хоча нармалізацыі адносін. Ён хоча адно. Ён хоча, каб знялі санкцыі. Но у адказ да еўрапейскіх партнёраў, калі яны ему кажуць, окей, это была апошняя размова ў Брусэлі, прыйшоў часовы павераны Беларусі ў Брусэлі, у Еўрапейскую службу знешніх дзеянняў і сказаў, мы хочам нармалізацыі адносін з Еўрапейскім Саюзам. Яму быў дадзены адказ. Першае, спыні гібридную агрэсію. Не, першае, спыні рэпрэсіі. Другое, вызвалі ўсіх, спыні гібридную агрэсію і перастань дапамагаць у агрэсіі супраць Украіны. Пасля адказ быў наступны. Так вы хочаце змяніць рэжым у Беларусі? Так Лукашенко павінен зразумець, што ёсць вельмі дакладныя ўмовы. І мы, як дэмакратычныя сілы, і таму я яшчэ раз, прабачце, што выкарыстаю эфір не ў адносінах да сябе, заклікаю прагаласаваць за Коордынацыйную раду. Мы павінны голасна, моцна дэклараваць і дабівацца, што Лукашенко павінен амністыраваць усіх, вярнуць усім маёмасць, дазволіць беларусам вярнуцца да хаты. То есть не толькі гэтыя умовы, якія ставіць Еўрапейскі Саюз. Я думаю, што кожны беларус і беларуска, гледзячы гэты эфір, дадасць да гэтай умовы яшчэ велічэзны пералік. Безумоўна, спадар Павел, разам з тым прэм'ерка Літвы дапускае сустрэчу на ўзроўні намеснікаў міністраў замежных справаў, я маю на ўвазе паміж Вільняй і Менскам. Ці ў аб'яднаным пераходным кабінеце падтрымліваюць такія магчымасці для кантакту? Калі гэта тэхнічнага характара сустрэчу, каб вырашыць тыя праблемныя пытанні, звязаныя там з фурамі, да, з функцыянаваннем памежных пераходах, метэазондамі, гэта зразумела. Але гэтыя тэхнічныя сустрэчы не павінны прывесці да павышэння палітычнага ўзроўня і не прывесці да змены агульнай палітыкі Еўрапейскага Саюза. І тут аб'яднаны пераходны кабінет на гэтым тыдні з маёй ініцыятывы, дзякую калегам і калежанкам у кабінеце, прыняў заяву адмысловую, якая заўтра будзе накіравана і ў Брусэлі, ўсім міністр замежных спраў, што Еўрапейскі Саюз у 2024 годзе прыняў заключэнні Еўрапейскага Савета. Гэта кіраўнікі дзяржаў. І там ёсць пункт 10. У гэтым пункце 10 я рэкамендую спадару Рыжынкову яшчэ раз гэта перачытаць. Там напісана, што Еўрапейскі Саюз заклікае так званыя ўлады Беларусі распачаць інклюзіўны дыялог з грамадскай супольнасцю Беларусі дзеля дэмакратычных змен Украіны. Там яшчэ ёсць, можа, на сённяшні дзень рэалістычная выснова, прапанова, і правесці дэмакратычныя выбары. І я кажу нашым еўрапейскім партнёрам, я сустракаўся вось на гэтым тыдні з ірландскім амбасадарам, ну і сёння шмат з аўстрыйскім размаўляў. Прабачце, гэта вашая пазіцыя, гэта не наша пазіцыя. І мы прытрымліваемся гэтай пазіцыі не таму, што мы хочам выконваць вашу волю, потому што яна адпавядае нашай волі. Лукашенко павінен пачаць дыялог з грамадствам, значыцца, круглы стол. Калі не, была сустрэча з Кая Калас 6 сакавіка, я ўжо публічна казаў, яна спытала мяне, а калі Лукашенко не будзе мяняць палітыку?
значыцца больш санкцый. Значыцца 21 санкцыйны пакет, які зараз рыхтуецца. І НАУ, і Белпол, і іншыя нашы арганізацыі будуць працаваць на тое, каб мага больш там было прапаноў, каб націснуць на Лукашенко. Але пакуль бачым, што это не моцна дзейнічае на Лукашэнку. Дзейнічае? Прынамсі, Не у згодны. Белы дом запрашаюць. Вы учора казалі на канферэнцыі беларусаў свету, што навошта вы запрашаеце бандыта ў Вашынгтон. Чаму амерыканцам так важна запрасіць Лукашэнку? Здаецца, тут перапынак у гісторыі развіцця адносін са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Нібы тая каманда, якая сёння прыйшла, забылася на тое, што было до 2020 года. Мінімум 5 разоў былі спробы наладзіць адносіны з рэжымам Лукашэнкі. І я памятаю, зразумела, як былы амбасадар, як это выглядала. Сёння выкарыстоўваецца той самы наратыў. Ну, макееўская палітыка. Макей прапанаваў тэзіс: уратуйце нас ад расійскай федэрацыі. Шэраг прадстаўнікоў дэмакратычных сіл у Беларусі таксама выкарыстоўваюць тэзіс. Нібы не навучыліся за 32 гады панавання Лукашэнка. Лукашенко сам хоча ў Расію. Ён сам цягнуў Беларусь у расійскую федэрацыю. Вось уявім сабе сітуацыю. Амерыканцы, хаця Коул гэта адмаўляе, але я перакананы, што гэта ідэя, першая, камунікацыя і адцягнуць ад расійскай федэрацыі. Лукашенко за апошні час, не бярем 32 гады, за апошні час падпісаў военную доктрину с Российской Федерацией, что стало подставой для уварвания с территории Беларуси российской армии. Дамову об гарантиях бяспеки с Российской Федерацией. Ядерная зброя, и он постоянно повторяет, Russia Today, и он сказал, у нас ядерная зброя. Орешник, суместное командование сумесной белорусско-российской узброенной группировки. Сумесная супрацьпаветраная оборона и паветраныя силы. Прабачьте, уявляем себе завтра, Лукашенко приезжает в Кремль и кажет: Володя, слушай, я тут на Запад собрался. Что ему откажет Путин? Ну вы реально глядите на эту историю. Это нереалистичный сценар. Який выход может быть? Ён цяжкі, ён складаны, але наша стратегія, яку мы прапановуем, давайте садиться за круглый стол і дамаўляцца, як уратаваць незалежнасць. Бо Круглы стол паміж кім і кім? Бо Церцель адказаў на нашу прапанову напярэдадні Новага года. Ён быў у Лукашэнкі і сказаў, ну тут нам прапановваюць круглы стол. Ён кажа, нам прапановваюць Майдан. Не, спадар Церцель, мы не прапаноўваем Майдан. Пры ўсёй павазе да Майдана, бо гэта быў этап рэвалюцыі ў Украіне. Мы разумеем, што Лукашенко падпісаў самую ідэатычную дамову, якую ён мог падпісаць за апошнія гады. Дамову аб гарантыях бяспекі. І там ёсць артыкул 5. Вот паведзецца артыкулам 5. Калі на тэрыторыі Беларусі адбываюцца маніфестацыі, пратэсты, уявім сабе 2020 год у 2026, 2027, 2028 годзе. Ну, сёння няма перадумоў, я рэаліст. Але будзе такая гісторыя, то расійская армія мае права ўвайсці на тэрыторыю Беларусі, каб задушыць гэтыя пратэсты. Таму выхада іншага няма, як дамовіцца аб гэтых гарантыях. Зразумела, што Лукашенко гэтага не хоча. Ну, паглядзім, таму трэба ціснуць мацней. І вось я сёння скажу па выніках размовы з кіраўніцтвам канцылярыі прэзідэнта Польшы, я бачу, што у іх абсалютна рэалістычны погляд на Лукашенко, абсалютна рэалістычны.